нас не покидай, Езу, нас не покидай. Ты сказал, что без опеки не покинешь человека. Щиро просим ласки Божией, без якой мы жить не можем. Нас не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. Кто нас грешных уратує, хто горотних пошкодує, Твоє серце добротливо, усім людям літостиво. Нас не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. Езу, до Тебе вздыхаем, к Твоему сердцу припадаем. Там надійний порятунок, наша радость і мацунок. Нас не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. Потягни нас за собою, как крышни шли мы с Тобою, как по небу мы тужили и Тебе верно служили. Нас не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. Будь же вечно, Езу, з нами, грей нас серця промянями. Вибачай нам нашу слабость, подари небесну радость. Нас не покидай, нас не покидай, Езу, нас не покидай. Будь же вечно, Езу, з нами, грей нас серця промянями. Вибачай нам нашу слабость, подари небесну радость. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Задуми серця ягоного з покоління у покоління, ка поратовать від смерті душі і живіть їх у час голоду. В слові Антифона розпочинаємо сьогоднішню святую мшу, першу п'ятницю місяця, коли даємо пошану на святейшому серцю Ісуса Христа, яке з'являється символом великої любові і милосердності Ісуса Христа до кожного з нас.
Сьогодні дякуємо за Божу милосердність, за дар відкуплення, яке Єсус здійснив на крижі. А так само перепрошаємо за всі грехи, за всі зневаги наші і за грехи всього світу, Найсвятейшего серця Єсуса Христа. І перепросимо Бога за наші грехи. Гэта святая імша ахвяруецца ў інтэнцыі святой памяці Міхала Карповіча ў 30-ю гадавіну, у 30-й дзень пасля яго смерці, просячы добрага Бога, каб прыняў яго сваё небеснае валадарства. Цяпер перапросім Бога за нашы грахі, каб памаглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашага. Нехай змилуецца над нами Бог Усемагутны, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, одари нас усіми цнотами серця Твоего Сына и запали Его наилюбовью, каб мы стали подобными до Его и отрымали удел у вечным откуплении праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання послання до Габреїв. Брати, нехай триває братня любов. Не забывайтеся так само про гостинность, бо праз яе некаторыя, не ведаючы, гостинно прыняли анёлаў. Памятайце про вязняў, быццам бы вы зняволеныя разам з імі, і про тых, хто терпіць, бо і самі вы ў целе. Няхай ва ўсіх сужанства будзе ў пашане, а ложа няхай будзе беззаганным, бо распуснікаў і чужаложцаў асудзіць Бог. Не будьце срэбралюбнымі норавам, задавольвайцеся тым, што маеце, бо Ён сказаў: «Застануся з табой і не пакіну цябе». Так што смело можам сказаць: «Пан мой памочнік, і я не буду баяцца, што можа зрабіць мне чалавек». Памятайце пра настаўнікаў вашых, якія абвяшчалі вам Божае Слово, і, разважаючы пра канец іхняга жыцця, наследуйце іх веру. Езус Христус той самы, вчора і сёння і навеки. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Пан моє світло і моє збавлення, Пан моє світло і моє збавлення, Пан моє світло і моє збавлення, кого ж мне бояться? Пан ахова життя моего, кого ж мне полохаться? Пан моє світло і моє збавлення, коли виступить супроть мяне войска, не сполохается мое сердце, коли уздымется супроть мяне битва, и тады я буду сподяваться. Пан мое світло
падымае мяне на скалу. Пан маё святло і маё збаўленне. Буду шукаць Твайго аблічча, Пане, не хавай ад мяне свайго твару. Слугі свайго не адкідай у гневе. Ты моя дапамога, не адкідай мяне. Пан маё святло і маё збаўленне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Благословленыя, хто ў добрым і чыстым сэрцы захоўвае Божие Слово і прыносіць плён у цярплівасці. Аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час король Ірод пачуў пра Езуса, бо імя ягонае стало вядомым, і сказаў: «Гэта Ян Хрысціцель уваскрос з мёртвых, і таму цуды творацца ім». Іншыя казалі: «Гэта Ілля», а яшчэ іншыя казалі: «Гэта прарок, або як адзін з прарокаў». Калі Ірод пачуў гэта, ён сказаў: «Гэта Ян, якому я адсек галаву уваскрос». Бо сам Ірод паслаў схапіць Яна і зняволіў яго ў вязніцы з-за Ірадыяды, жонкі брата свайго Філіпа, таму што ажаніўся з ёй. Бо Ян казаў Іраду: «Не дазволена табе мець жонку брата твайго». А Ірадыяда злавалася на яго і хацела забіць, але не магла, таму што Ірад баяўся Яна, ведаючы, што ён чалавек справядлівы і святы, і аберагаў яго. Шмат разоў чуў яго і непакоіўся, але слухаў яго з ахвотай. І настаў зручны дзень, калі Ірад у дзень сваіх народзін прыгатаваў вячэру сваім вяльможам, тысячнікам і старэйшынам галілейскім. І ўвайшла дачка гэтай Ірадыяды і танцавала. І спадабалася яна Іраду і яго гасцям. Кароль сказаў дзяўчыне: «Прасі ў мяне чаго хочаш, і я дам табе». І шмат у чым пакляўся ёй: «Чаго не папросіш, дам табе, нават палову майго каралеўства». Яна выйшла і сказала маці сваёй: «Чаго мне папрасіць?» Тая адказала: «Галаву Яна Хрысціцеля». Яна адразу хутка ўвайшла да караля і папрасіла, кажучы: «Хачу, каб ты даў мне зараз жа на місе галаву Яна Хрысціцеля». Кароль вельмі засмуціўся, але з-за клятвы і тых, хто быў пры стале, не захацеў ёй адмовіць. Кароль адразу паслаў ката і загадаў прынесці галаву Яна. Той пайшоў у вязніцу і адсек яму галаву і прынёс на місе ягоную галаву і аддаў яе дзяўчыне, а дзяўчына аддала яе сваёй маці. Калі пра гэта даведаліся вучні Яна, яны прыйшлі і забралі ягонае цела і паклалі яго ў магілу. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Миланы в Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня в Евангелии мы чуем про мученицкую смерть святого Яна Хрестителя. Святы Ян загинуў, бо з адвагай абвяшчаў праўду. Навіта гэтыя словы, які ён кіраваў да Ірада: «Не дазволена табе мець жонку брата свайго». Навіта гэтыя словы прывялі яго да смерці.
Але нягледзячы на небяспеку, Ян застаўся верны праўдзе, застаўся верны Пану Богу да канца. Браты і сёстры, калі праўда дакранаецца да чалавечага сумлення, калі яна пачынае непакоіць чалавечае сумленне, то магчымасці ў такім выпадку ёсць дзве. Або чалавек апамятаецца, зразумее сваю памылку, будзе за яе шкадаваць і навярнецца з гэтай злой дарогі. Альбо так, як Ірадыяда сённяшняга Евангелля, будзе адчуваць нянавісць, жаданне адпомсціць, а нават жадаць смерці таму, хто гэтым словам праўдзівым датыкаецца да гэтага зацвярдзелага сумлення. Бо менавіта з-за Ірадыяды святы Ян памёр мучаніцкай смерцю. Гэта яна яго забіла. Яна папрасіла яго галаву, а Ірад у сваёй слабасці, але таксама у сваім страху перад утратай добрага імя, перад тым, што скажуць яго знаёмыя, якія былі на гэтым свяце, ён загадвае выканаць гэтую просьбу. Загадвае яе выканаць, нягледзячы на тое, як мы чулі ў Евангелі, што гэта яго вельмі засмуціла, бо хоць і словы Яна Хрысціцеля непакоілі яго, аднак ён яго з ахвотай слухаў і аберагаў яго, бо разумеў, што Ян чалавек святы і справядлівы. Аднак Ірад выбраў хвалу гэтага свету, выбраў жыццё ў граху. І, напэўна, гэты выбар прывёў да таго, што ён чуў голас свайго сумлення. Ён не захацеў выбраць праўду, якая магла яго вызваліць. І тое, што, пачуўшы пра Езуса Хрыста, ён з упэўненасцю гаварыў, што гэта менавіта Ян, што гэта Ян уваскрос, Ян, якога я загадаў забіць. Гэта паказвае, што ён баяўся, адчуваў вялікі непакой па прычыне таго, што зрабіў. Дарагія браты і сёстры, праўду забіць нельга. Можна пазбавіць жыцця чалавека, які гэту праўду абвяшчае, аднак саму праўду забіць ніколі не атрымаецца. Праўда заўсёды будзе дакранацца да нашага сумлення і будзе прыносіць нам супакой, калі мы будзем ісці за ёй, калі будзем яе шукаць, калі будзем на праўдзе будаваць нашае жыццё, альбо наадварот, будзе ўвесь час нас непакоіць. Непакоіць таму, што будзе закранаць нашыя слабасці, нашыя грахі, тыя месцы ў нашым жыцці, якія мы хочам схаваць ад Бога, да якіх мы, можа, не хочам прызнацца, стараемся апраўдаць самі сябе перад Богам, перад самім сабой, вельмі часта гаворачы, што і так усе жывуць, няма нічого ў гэтым такога страшнага і гэтак далей. Аднак, дарагія браты і сёстры, не гледзячы на тое, што, можа, нават і ўсе так жывуць, аднак Божае Слова гаворыць, не можна гэта рабіць. І, дарагія браты і сёстры, кожны хрысціянін, які хоча жыць з Богам у еднасці, які хоча жыць Евангеліем, які хоча ісці верна за Езусам Хрыстом, павінен прыняць гэтае Слова. Прыняць яго не як якісьці загад, які абмяжоўвае нашу свабоду і нашу вольнасць, але менавіта прыняць гэтае Слова як праўду, якая вядзе мяне на дарогу сапраўднага жыцця, справядлівага жыцця, дарогу, якая вядзе мяне да шчасця, да сапраўднай вольнасці, дарогу, якая дае мне жыццё ў праўдзе. А менавіта, каб жыць у праўдзе, трэба гэтую праўду прыняць сваім сэрцам.
Дорогі брати і сестри, кожен день ми сустракаємося з різними ситуаціями в нашому житті. Коли ми повинні робити певний вибір, поступити так чи іначе, зробити це чи не зробити, вибрати поміж добром або поміж злом. І, дорогі брати і сестри, кожен раз, коли такі моменти здараються, коли такий вибір стає перед нами на протягу дня, вельми шмат і спокусів, каб вибрати зло, каб вибрати грех. Однак ми повинні імкнутися до того, каб вибирати правду, каб жити у гэтай правді. Тому варто, дорогі брати і сестри, сьогодні і кожен день нашого життя просить Духа Святого, каб ми мали адвагу заўсёды выбіраць правду, каб мы мели адвагу жыць у гэтай правдзе, бараніць правды, не гледзячы ні на што, нават калі прыйдзецца заплаціць за гэта вялікую цану. Амен. Удзячныя Христу за бязмежную любоў да нас, з даверам узнясём да Яго нашыя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб моцаю Божай любові єднаў людзей і вёў усіх дадому Айца. Цябе просім. Молімся за святого Айца, каб Божае сэрца было для яго крыніцай супакою і моцы ў кіраванні Христовым касцёлам на зямлі. Цябе просім. Молімся за людзей пакінутых, смуткуючых і тых, кім пагарджаюць, каб Христус поўны міласэрнасці адарыў іх неабходнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пажылых людзей, каб яны заўсёды адчувалі прысутнасць Хрыста ў сваім жыцці і былі ўмацаваныя надзеі на вечнае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших блізкіх памерлых, асабліва за святой памяці Міхала Карповіча ў 30-й дзень пасля яго смерці, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за яго любоў да кожнага чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу Хрысте, які любоў учыніў найбольшай запаведдзю, выслухай малітвы Твайго касцёла і учыні, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Благослов наймільший Збавца, бід усіх людських поправца, тим, що серце Твоє славять, Твою милость благословять. Ти сказав, що ласки розни пролієш на дом той кожний, де образ Твой будуть славить, Твое серце благословить. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Боже, милосердный Ойче, у своей безмежной любови и добрыни Ты спасал нам Твоего одинородного Сына. Дай, каб мы, поєднаные з Ним, могли принести Тебе належную ахвяру праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён узвышаны на крыжы у сваёй бясконцай любові
ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку пралілася кроў і вада, і адтуль узялі пачатак сакраманты касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Міхала, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго васкрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и
збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяко неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, ки живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаные на вечеру Ягоною. Пані, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи толькі слово, и будь оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет.
тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу, супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Молимся. Ойче ласкавый, мы приняли сакрамент Твоей любови, и покорно Тебе просим, как мы на земле были подобны до Христа, и стали удельниками Его на хвалы у небе, яки живи и владарить на веки вечные. Amen. Дякую всім за супольну молитву. Після благословення буде виставлення святейшого сакраменту і помолимося разом літанні до серця Пана Єзуса. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Тривайте у супокої Христовим. Дякуем Пану Богу. О, гостия святая, избавленная, Ты нас ведешь до небесных брам, тревожа тьму нас ворожия, спошли да помогу, силу дай нам, одиному Тройцы владару, нехай же буде завжди хвала, Ён безсмертности дар святости дасть нам у Айчине вечного життя. Амен. Kyrie eleison. Представляйся, Kyrie eleison. Chryste, почуй нас. Христе, вислухай нас. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętaja Trójca Jedyny Boże, serca Jezusa, Syna Ojca Spradwiecznego, serca Jezusa w łonie Dziewy Maci Duchom Świętym stworzone, serca Jezusa со Słowem Bożym istotno zjednane, serca Jezusa bezmierznej wieliczy, serca Jezusa świętynia Boga, serca Jezusa siedziba Najwyższego, serca Jezusa domie Bożej brama nieba, serca Jezusa pełniejsze wogniszcza miłości, serca Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica, serca Jezusa dobryni i lubowi pełnej, serca Jezusa усіх цнотаў глыбіня бездонная, serca Jezusa усялякай хвалы найдастойнейшае, serca Jezusa валадар і з'яднання ўсіх сэрцаў, serca Jezusa, у якім усе скарбы мудрасці і умеласці, serca Jezusa, у якім уся паўната божства, serca Jezusa, уподабання Айца Нябеснага, serca Jezusa, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, serca Jezusa, прага ад вечных вышыняў, serca Jezusa, цярплівай і вялікай міласэрнасці, serca Jezusa, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, serca Jezusa, крыніца жыцця і святасці, serca Jezusa, умилостивление за грехи наши, serca Jezusa, наполненное зневагами, serca Jezusa, злочинствами нашими змученное, serca Jezusa, послухмяное аж до смерти,
Serce Jezusa dzidaj pробитое, serca Jezusa краніца всялякага суцяшэння, serca Jezusa życio i waskraszenie nasze, serca Jezusa supokoj i pojednanie nasze, serca Jezusa żywая ахвяра za grzechy nasze, serca Jezusa zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewaється, serca Jezusa nadzieja tych, kto u Tobie pomieraje, serca Jezusa radość усіх świętych, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daruj nam, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Jezu cichy i pokorny sercem, uczyni serce nasze do Twojego podobnymi. Молимся. Всемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Свого, на хвалу і ахвяру, яку Він складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй йому ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. О Єзу наймилейший, откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоєго алтара. Ми Твоя власність і Тобі належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхудшей вернулись на батьківський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь владаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир. Одари костел Твой безпечною свободою, дай усім народам супокой і згоду. Учини, каб на усій землі, від краю до краю, один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло для нас збавлення, Йому хвала і пошана навіки. Амен. Это величный сакрамент, ушануймо щиро все, тратить муд старое право, Божо новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принесем. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живеш и владариш на веки вечные.
Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci. Amen. W imię Ojca i Syna